Сёння гасцей сустракаў і гамяльчанін Мікалай Дубкоў. Да ветэрана Вялікай Айчыннай вайны напярэдадні Дня Незалежнасці і 75-годзя вызвалення Беларусі ад фашысцкіх захопнікаў завіталі намеснік старшыні гомельскага аблвыканкама Уладзімір Прывалаў і прадстаўнікі адміністрацыі Навабелецкага района Гомеля. У гасцях у ветэрана пабывала і наша здымачная брыгада. Наша брыгада да ветэрану прыехала крыху раней вызначанага часу. Было некалькі хвілін на гутарку. Мікалаю Дубкову 94. На пытанне аб самаадчуванні кажа, што ўсё добра. Здараецца, што трапляе ў шпіталь за высокага артэрыяльнага ціску, а ў астатнім ні на што не скардзіцца. Разам з бацькам шмат часу праводзіць дачка, але Мікалай Федотавіч і сам спраўляецца з хатнімі справамі. Ходзіць у магазін, гатуе ежу. Акрамя таго, у курсе ўсіх апошніх падзей. Нават пералічыў колькасць медалёў, які заваявала Беларусь у еўрагульнях. Не забывай ён і тое, што было больш як 70 гадоў таму. Гэта назаўжды ў памяці. Когда был на Третьем Белорусском фронте, а тогда уже в конце войны наступления какие? Строем. Шли, немцы стреляют, а мы идем, машины едут, машина загорается какая-нибудь, а мы все равно идем. И в одном месте мы, наш батальон шел, и вдруг пулеметная стрельба по нас началась. Над нами, над головами где-то. Ну что, комбат кричит, батальон в цепь! Ну, повернулись и в цепь пошли. Иду я один, сосняк молодой. Мне ни слева никого не видно, ни справа. Я прохожу. Полянка небольшая. Посмотри, два немца сидят с пулеметом. Я автомат направил, кричу, хэнде-хох. Они пулемет бросили, я их отвел. Взял в плен. Калі прыйшлі гості, Мікалай Дубкоў крыху расказаў аб сваім ваенным шляху. У 18 гадоў у жніўні 44-га трапіў на першы ўкраінскі фронт. У 45-м прайшоў усю Польшу ад Віслы да Одара. Удзельнічаў у яго фарсіраванні. На тэрыторыі Германіі у адным з баёў быў цяжка паранены. Пасля лячэння адпраўлены ў запасны полк 96-й гвардзейскай дывізіі 3-га беларускага фронту. У яго саставе ваяваў да перамогі. Уладзімір Прывалаў падзякаваў Мікалаю Дубкову за ратныя подзвігі і пажадаў моцнага здароўя. Я очень благодарен, что вы являетесь большим, огромным символом патриотизма для наших детей и для нашей молодежи. Вам за это большое спасибо. И, конечно, желаю, чтобы вы оставались еще долго-долго живы и здоровы. На развітанне Уладзімір Прывалаў запросил Мікалая Дубкова на святочные мероприемства с нагоды Дня Незалежности, которые отбудутся завтра, и дал доручение обеспечить комфортный проезд для ветерана. Марина Жала, Вольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».